Сёння ў нашай краіне адзначаецца самае беларускае з усіх магчымых святаў – Дзень роднай мовы. Канцэрты, літаратурныя вечарыны, агульныя дыктоўкі ва ўстановах адукацыі. Гэтыя і іншыя мерапрыемствы, прысвечаныя святу, ужо праходзяць ва ўсіх гарадах Беларусі. Што цікавага да Дня роднай мовы падрыхтавалі шклаўчане, глядзіце ў наступным сюжэце. У гэтым годзе адміністрацыя дзіцячага сада нумар 2 вырашыла адзначыць не дзень, а цэлы тыдзень роднай мовы. Так, на працягу 5 дзён ва ўстанове адбываецца шэраг падзей. Віктарыны, квест-гульні, вебінар па вывучэнню мовы для бацькоў, розныя выставы, сярод якіх цэнтральнае месца займае экспазіцыя «Спадчына». Пры дапамозе бацькоў і супрацоўнікаў нашай дашкольнай установы стварана экспазіцыя «Спадчына». Наведваючы яе, выхавальнікі знаёмяць дзяцей не толькі з гісторыі паходжання старых рэчаў, але і дэманструюць работы сучасных умельцаў. Буйнейшым мерапрыемствам святочнага тыдня стаў паказ казкі «Церамок», падрыхтаваны работнікамі і выхаванцамі дзіцячага сада. На працягу гадзіны прысутныя атрымлівалі задавальненне ад знаёмага з дзяцінства сюжэту ў новай па-сапраўднаму беларускай інтэрпрэтацыі. Галоўныя героі казкі гулялі ў нацыянальныя гульні, спявалі беларускія кампазіцыі, гралі на лыжках і бубнах. Адміністрацыя дзіцячага сада нумар 2 ўжо не адзін год запар падтрымлівае інтарэс к вывучэнню і авалоданню роднай мовай. Так, напрыклад, у дзіцячым садку ёсць моўны дзень, калі ўсе заняткі праводзяцца па-беларуску. Таксама штомесяц ва ўстанове праходзяць розныя мерапрыемствы, накіраваныя на развіццё маўлення дашкалят. Ніякае багацце людзей не бывае даражэйшым за іх родную мову, пісаў знакаміты беларускі класік Якуб Колас. Так давайце ж берагчы і ахоўваць гэта вялікае багацце, калісьці дадзенае нам, беларусам.